Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Пажар на літоўска-беларускай мяжы. Паводле выдання ЛТР гарэў будынак мытні на памежным пераходзе Медзінінкай. Пажар адбыўся падчас агляду аўтамабіля Porsche Cayenne, у якім выявілі кантрабанду. У выніку згарэў не толькі аўтамабіль, але і ангар пункту пропуску, ды адміністрацыйная частка будынку. Пацярпелых і ахвяраў няма. У тушэнні ўзгарання ўдзельнічала 8 пажарных машынаў. Літоўскі бок не называе прычыны пажару, аднак адзначае, што шкода ад яго даволі значная. У выніку здарэння Літва прыпыніла рух транспарту з Беларусі. Гарачая раніца сёння была не толькі на беларуска-літоўскім памежжы, але і ў Слуцку. Гарэў льнозавод. Узгаранне адбылося ў адным з цэхаў перапрацоўвання льнотрасты. Ратаўнікі ліквідавалі пажар цягам паўгадзіны. Паведамляецца, што агонь пашкодзіў будынак цэху, у прыватнасці аконныя праёмы. Аднак пры гэтым сцвярджаецца, што на тэхналагічныя працэсы інцыдэнт не паўплываў. Неспакойная ноч чакае жыхароў сталіцы. У Менску пройдуць контратэрарыстычныя вучэнні, якія супольна правядуць міліцыя і Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Вучэнні пройдуць у ноч на 19 красавіка ў гандлёвым цэнтры Паляца. Паводле сцэнара, пры трэнаваннях могуць выкарыстаць службовую тэхніку. Паведамляецца, што мэта вучэнняў падрыхтавацца да нападу дыверсійных групаў і незаконных узброеных фармаванняў. У Гомлі знайшлі мёртвым намесніка дырэктара прыватнай тэлекампаніі Філ-ТВ Андрэя Віннікава. Дагэтуль ён лічыўся зніклым без вестак. Паводле інфармацыі Радыё Свабода, мужчына мог скончыць жыццё самагубствам. Вядома, што дырэктар тэлекампаніі Філ-ТВ Віталій Філінскі знаходзіцца за кратамі паводле палітычнага артыкулу. Упершыню бізнэсоўца арыштавалі на 15 сотняў напрыканцы сакавіка за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Пазней вязня судзілі паўторна і прызначылі чарговыя 15 сотняў арышту. У Баранавічах затрымалі мясцовага жыхара, які калекцыйнаваў зброю. Паводле сілавікоў ён нібыта пакідаў тэматычныя каментарыі ў цытата дэструктыўных тэлеграм-каналах, чым і прыцягнуў увагу спецслужбаў. Як сцвярджае МОЗ, пры ператрусе ў кватэры ў 27гадовага затрыманага знайшлі вялікую колькасць стралковай зброі і боепрыпасаў, сярод якіх пісталеты, кулямёты, гранаты, а таксама спецыяльныя сродкі сувязі і патроны. Признался, что занимается черным копательством и коллекционирует оружие. Также известно, что он наркозависим. В течение долгого времени употребляет особо опасное психотропное вещество мефедрон. Паводле сілавікоў цяпер праводзіцца правяранне, у хадзе якога дзеянням затрыманага дадуць, цытата, прававую адзнаку. Былая палітзняволеная Крысціна Чаранкова з'ехала з Беларусі. Яе эвакуяваў байсол з увагі на пагрозу паўторнага пераследу. Прадпрымальніца з Мазыра выйшла на волю 11 красавіка. Яна адбыла 2,5 гады ў гомельскай жаночай калоніі нумар 4. Крысціну пазбавілі волі за допісы ў інстаграме пра міліцыянтаў. Сваё негатыўнае стаўленне да гэтак званых праваахоўнікаў дзяўчына патлумачыла на судзе тым, што тыя ў жніўні 2020-га пры затрыманні збілі бацькоў ейнага мужа. Колькасць загінулых пасля ракетнага ўдару па Чарнігаве павысілася да 18 чалавек. Пра гэта паведаміла Міністэрства ўнутраных справаў Украіны. Паводле ведамства раненні атрымалі 78 асобаў, у тым ліку 4 дзяцей. Апрача таго, ў мясцовую паліцыю паступіла як мінімум 30 заяваў ад жыхароў, чыя маёмасць атрымала пашкоджанні ў выніку абстрэлаў. Расійскія войскі атакавалі цэнтр Чарнігава 17 красавіка. У выніку удару разбураны 1 8павярховы дом, яшчэ 4 шматпавярховікі, будынак універсітэту і дзесяткі аўтамабіляў атрымалі пашкоджанні. Як мінімум 800 асобаў эвакуявалі з прычыну вывяржэння вулкану Руанг у Інданезіі. Улады краіны папярэджваюць пра магчымае цунамі на фоне росту вулканічнай актыўнасці. Pada pukul 19.56. Oke, jadi karena Malam ini kurang lebih З вулкану Руанг адбылося вывяржэнне, пра што сведчаць вогненныя іскры і лава, што бяжыць з вяршыні ўніз. Мінскія пляжы сёлета застануцца пад назіраннем міліцыі. Сачыць за мінчукамі будуць з дапамогай беспілотнікаў. Месцы адпачынку будуць таксама патруляваць гэтак званыя праваахоўнікі. Ідэнтыфікаваць сілавікоў зробіцца складаней. Яны будуць несці службу ў цывільным адзенні. Пры гэтым супрацоўнікі будуць перамяшчацца па пляжах не толькі пешшу. Пад гэтыя мэты ім выдадуць адмысловыя ровары і скутэры. У Полацку падчас рэстаўрацыі Спаса-Преабражэнскай царквы знайшлі старажытныя надпісы графіці.
Пра гэта паведаміў Інстытут гісторыі Акадэміі навук. Знойдзенае графіці уяўляе сабой памінальны надпіс 5 радкоў. У ім ідзе гаворка пра смерць майстра Аўдакіма. Вядома, што той жыў за часоў Еўфрасіні Полацкай. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.